Вітаю ў студыі Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. У звыклы ўжо апошнім часам дзень у нас на сувязі, з намі на сувязі наш штотыднёвы аглядальнік палітычных, сацыяльных, эканамічных, медыйных і ўсіх астатніх навінаў Александр Фрыдман. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте пачнем, хоць ужо здавалася б колькі часу з таго прайшло, але до гэтага часу не адпускае трагедыя тэракт, які быў здзейснены нібыта нейкімі таджыкамі у падмаскоўным Крокус-Сіці-холе, але у дадзеным выпадку больш цікавіць іншае. Мы звярнулі ўжо увагу на і абмяркоўвалі заявы Лукашэнкі з нагоды таго, як ён там кіраваў дзеяннямі, каардынаваў дзеянні і Пуціна і расійскіх сілавых структураў, як бы там у чарговы раз без яго не справіліся з гэтым крызісам, але нарабіў шмат заяваў, якія супярэчаць заявам Пуціна. Я б хацеў ваше меркаванне, у чым прычына гэтай супярэчлівасці, чаму ён наўмысна пачаў гаварыць, прычым пасля таго, як Пуцін уже з'явіў заяву сваю і сваю версію выклаў, Лукашенко пачаў сваё даводзіць. Ну і як працяг, ну давайте з гэтага пачнем, каб не нагрувашчваць. Я думаю, что гэта ну пачнем з расійскай версіі. Сапраўды, что тая расійская версія, яна ж будзе змяняцца, пакуль ён гэты на расійскі наратыў канчатковы ён не зразумелы. Відавочна, што яны будуць падкрэсліваць нейкае дачыненне Украіны да гэтай гісторыі, пакуль аднак не зразумела, у якой ступені гэта ўсё будзе. І тое, што яны зараз высоўваюць, гэта хутчэй усё ж такі такія працоўныя версіі. Нават Пяскоў пасля заяваў сапраўды супярэчлівых заяваў Лукашенко падкрэсліў, што афіцыйнай расійскай версіі пакуль няма. Так што там яшчэ нешта можа змяніцца, і адпаведна можа змяніцца і погляд Лукашэнкі. Лукашенко ж сваю гнуткасць ён звычайна дэманструе. І, дарэчы, тое, што там Лукашенко сказаў, так, яно не вельмі пасуе, скажем так, да заяваў Пуціна, але ізноў жа яно таксама не аспрэчвае, грунтоўна не аспрэчвае іх. І гэта значыцца, што калі што, Лукашенко зможа змяніць свой уласны наратыў, таксама пад расійскі наратыў і убудаваць яго, так бы мовіць, у гэты расійскі наратыў. Ну, калі ж сапраўды звярнуцца да таго, што сказаў Лукашенко, ну тут узнікаюць пытанні. Нейкім чынам разважаць на гэты конт цяжка, паколькі мы ведаем Лукашенко гэта чалавек, які ў пэўным сэнсе ёсць такія две экстрэмы пры ацэнцы Лукашэнкі. З аднаго боку, яго шмат хто пераацэньвае, асабліва дзяржаўная прапаганда, ну яны мусяць гэта рабіць, гэта іх абавязак, то бок там падкрэсліваецца, што Лукашенко вось такі стратэг, што Лукашенко ўсё пралічвае, ён такі звышразумны, такіх палітыкаў у свеце, так бы мовіць, няма. Гэта першы наратыў. Другі наратыў, ён не наратыў, погляд, што з Лукашенкам усё вельмі проста. У тым боку, у тым сэнсе не трэба яго пераацэньваць, але не трэба яго недаацэньваць, але не трэба пераацэньваць, што вось гісторыя пра Лукашэнку гэта не гісторыя пра нейкія складаныя камбінацыі, пра кожнае ўзважанае слова і гэтак далей. Што тое, што Лукашенко жадае сказаць, ён і кажа, што шмат разоў гэта ўжо было, што Лукашенко там нешта казаў і нават асабліва, напэўна, пра гэта не задумаўся і пра наступствы. І гэтая версія магчымая. Так, і на захадзе, і эксперты яны імкнуцца зразумець, чаму Лукашенко гэта кажа. Ну вось ёсць такі вельмі просты погляд нямецкага таблоіда Bild, які просто сказаў, ну а што тут такога дзіўнага? Вось Лукашенку трэба было падкрэсліць уласную ролю. Каб падкрэсліць уласную ролю, ён вось сказаў тое, што сказаў. Ён там асабліва нават не разважаў наконт таго, ці супярэчыць гэта расійскаму погляду, ці не супярэчыць. Ён жадаў падкрэсліць, што вось ён таксама паўдзельнічаў, што вось ён таксама ратаваў разам з Пуціним, так бы мовіць, Расію, і таму выйшла тое, што
что выйшла. Магчыма, что так, магчыма, что Лукашенко просто сапраўды асабліва не разважаючы сказаў праўду, не думаючы про тое, что там было насамрэч, як яны з Путиным, что там насамрэч рабілі. Магчыма, что гэта больш такая элегантная гульня з боку Лукашэнкі. Можна гэта нават на гэта так паглядзець. Ну что ён робіць? Ён выкладае версію, у якой ён выглядае вельмі добра, что ён тут і вырашае пытанне на России, у России на самым буйным узроўні, что без яго не абыходзіцца, і яго спецслужбы спрацавалі выдатна, і что тэрарысты зараз зразумелі адразу, что ў Беларусь ужо не прайсці, там нічога не атрымаецца, таму ў Беларусі і не пайшлі. То бок для яго гэта выглядае вельмі прыгожа. З другога боку, украінскую тэматыку ён жа абыходзіць бокам, ён жа не кажа сваю версію, ён не высоўвае, ён жа не кажа, хто гэтыя тэрарысты, з кім яны звязаны. Ён просто абыходзіць гэтую тэму, пакідае яе па-за ўвагай. Вось. Што тычыцца Украіны, усяго, яго просто гэта лукашэнкаўскім наратыве гэтай украінскай тэме няма. І калі мы ўсё роўна ўжо ставім пад пытанне версію Путіна, не давяраем ёй, мы можем, конечно, тут прычапіць Лукашэнку і сказаць, вось глядзіце, тое, што кажа Лукашенко, гэта супярэчыць расійскаму наратыву. Можа, праз нейкі час там Лукашенко паправіцца і скажа, вось все было трошки інакш. Вось зараз з'явіліся новыя дадзеныя, і мы вам прапаноўваем такую версію. То бок Лукашенко, конечно, звярнуў на сябе ўвагу, яго цытуюць, асабліва ў тым кантэксце, што ён нібыта супярэчыць Путіну, что ён ставіць версію Путіна пад пытанне. З другого боку, для яго таксама пазітыўна, яго разглядаюць як важную асобу, таму што ён адзін з галоўных ньюсмейкераў па гэтым пытанні. Яго на захадзе ўвогуле разглядаюць такую частку калектыўнага Путіна, так бы мовіць. І вось зараз ён сябе прапанаваў як важную частку. Вось глядзіце, я вось такі, я сапраўды прымаў удзел. Але я думаю, што калі ўжо афіцыйная расійская версія будзе выпрацавана і будзе сказано, вось гэта афіцыйная версія, расійскі бок лічыць, што было так і так і так, як это было з тым же Nord Stream 2. Лукашенко таксама адразу падтрымаў расійскую версію і таксама прасоўваў яе. Так што, думаю, такое можа адбыцца. Я бы гэта ўсё не пераацэньваў, тое, што сказаў Лукашенко. Да, с аднаго боку, з другога, і тут ёсць два нюанса. Першы, я буду спасылацца на меркаванні розных экспертаў. Першае, гэта меркаванне экспертаў Інстытута вывучэння вайны, якія сказалі, што гэтая заява Лукашэнкі, я цытую, можа мець разбуральныя палітычныя наступствы для Лукашэнкі і яго рэжыму. Маўляў, такой заявай ён ввогуле там міну запаволенага дзеяння падклаў і пад сябе і пад свой рэжым. Як вы ставіце да такіх высноваў экспертаў інстытута? Яны мне падаюцца абсалютна перабольшанымі. Тут што мы бачым? І мне падаецца, у гэтым вось так яны і працуюць адносіны паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Заходнія эксперты часта лічаць, што Лукашенко гэта звычайная марыянетка, што Лукашенко выконвае толькі тыя загады, якія прыходзяць з Москвы, што Лукашенко, так бы мовіць, атрымлівае з Москвы партытуру і па этой партытуры, так бы мовіць, іграе, а калі ён ужо ўсё ж таки выйдзе па-за межы гэтага сцэнарыя, партытуры, можна называць гэта по-рознаму, у яго пачнуцца праблемы, і Москва гэта яму не даруе, і гэтак далей, і гэтак далей. Я думаю, што ў гэтым выпадку ўсё ж таки і ў іншых выглядае ўсё трошки інакш. У Москве да Лукашенко і ягоных асаблівасцяў прызвычаіліся. Яны ведаюць, што вось Лукашенко гэта такі, своеасаблівы чалавек. Можа сказаць тое, што не вельмі пасуе. Што можа там прагаварыцца, не дагаварыць. Вось такі чалавек, так бы мовіць, з такімі асаблівасцямі. Канешне, не самы лепшы партнёр. З такім партнёрам трэба паводзіць сябе досыць асцярожна. Можа сказаць тое, што не трэба, і можа і хітрасць сваю прымяніць, усё што заўгодна. Але ўсё ж таки пры гэтым усім, калі трэба, Лукашенко робіць усё, што трэба. І пытанняў з Лукашэнкам
у гэтым сэнсе у Москвы асабліва апошнім часам там былі складанасці, апошнім часам складанасцяў з Лукашенком няма. Усё што трэба ім дасягнуць, усё яны дасягнуць. Таму і глядзяць яны на Лукашенко досыць спакойна. Ну мы ж бачылі такую ж сітуацыю ў мінулым годзе. У выпадку з Прыгожным, ну ён таксама гаварыў напэўна такія рэчы, якія Пуціну асабліва не спадаваліся. Альбо яны там у Москве пра сябе палічылі. Ну можа і не трэба было гэта казаць. Але что тут зробіш? Ну вось такі Лукашенко, такія асаблівасці. Можна з ім працуем, усё атрымліваецца. А вось гэта яго асаблівасці, прымаем да ўвагі. І колькі ўжо было такіх выказванняў, дзе казалі Лукашенку Расія не даруе. Вось гэта ён ужо перакрочыў усе межы. Гэта гісторыя цягнецца яшчэ з другой паловы 90-х, з часоў выказванняў Лукашэнкі пра яго 40-гадовага і пра Ельцына, якому нібыта тады было 80 гадоў. Такога кшталту нават ён досыць абразліва выказваўся ў тыя часы пра ўзрост Ельцына, што вось ужо ёсць у сталым узросце у складаным стане Ельцын з аднаго боку, а ёсць вось малады дынамічны Лукашенко. Што гэта, хіба гэта не абраза? Абраза. І лічылася, вось Ельцын гэта чалавек, які такія рэчы не даруе. І ён паўкрыўджаны гэтага Лукашенко паставіць на месца. Паставіў на месца? Не паставіў на месца. Яны ставяцца ў Москве, як мне падаецца, да гэтага досыць спакойна. І ў гэтым выпадку нічога прынцыпова не зменіцца, тым больш я хочу гэта яшчэ раз падкрэсліць. Калі Москва прапануе версію, сваю афіцыйную версію, і Путін яе вось так кожны момант там падкрэсліць, то Лукашенку нічога не застанецца, як упісацца ў гэтую версію. А лавіць, калі там будуць супярэчнасці з тым, што Лукашенко казаў сёння, дык Лукашенко ён і ўсё роўно вельмі супярэчлівы чалавек, колькі ён кажа адно, а праз 2-3 дні адваротнае. Гэта ж для яго нармальная справа. І яшчэ одна цытата, але іншага эксперта, дакладней з матэрыяла на тэлеграм-канале «Пульс Ленина 19». Гэты тэлеграм-канал вядзе былы супрацоўнік Міністэрства замежных спраў Беларусі да 20-го года супрацоўнік. Я цытую: «Калі бачыць у версіі Лукашенко адкрытае абвяржэнне пуцінскай версіі, то напрошваюцца дзве высновы: альбо ў страце Мінскам страха перад Москвой, што малаверагодна, альбо аб аўтаноміі таго, каго прынята лічыць марыянеткай Крамля, што бліжэй да рэчаіснасці». І далей аўтар артыкула увогуле звяртае ўвагу на тое, што насамрэч чамусьці ва ўсіх складаных сітуацыях Путін кантактуе з Лукашэнкам і не адмаўляецца ад дапамогі і парады. Так я скарачаю, і у выніку піша: падаецца, гэта залежнасць, узаемазалежнасць па нейкай прычыне набыла характар узаемнай. І вось, маўляў, яны ўжо адзін без аднаго жыць не могуць. Але тут больш цікава, ўсё ж таки аўтаномія ёсць. То есть казаць, што васальныя канкрэтна адносіны пакуль не выпадае? Тут цяжка, зноў жа, калі мы кажам пра аўтаномію, і я з Павлом Мацукевічем я тут пагаджуся у пытанні аўтаноміі, тут жа ўзнікае пытанне, наколькі Лукашенко сапраўды аўтаномны. Я думаю, што калі гаворка ідзе там пра рэпрэсіі у самой краіне і іншыя рэчы, якія робіць Лукашенко, напэўна, там не ведаю, там 90%, груба кажучы, ўсёй яго палітыкі, якой ён займаецца, асабліва ўнутры краіны, я думаю, у гэтым сэнсе ён аўтаномны, і гэта іх асабліва не цікавіць, яны не ўмешваюцца. Такая ступень аўтаноміі, можа нават большая за лукашэнкаўскую, ёсць і ў Рамзана Кадырова у Чачні. Ён таксама ў пэўным сэнсе аўтаномны, і Москва ад яго залежная. Калі ўжо гаворка ідзе пра прынцыповыя важныя пытанні, пра знешнюю палітыку, я маю не на ўвазе там кантакты, умоўна кажучы, з экватарыяльнай Гвінеяй альбо Зімбабве, гэта, напэўна, Маскву абсалютна
не цікавіць альбо ну можем перабольшана не вельмі цікавіць, назовем гэта так. Але вось што тычыцца пытанняў бяспекі, дзе якія войскі на мяжы знаходзяцца, якія адносіны з Украінай, якія адносіны з заходнімі краінамі. Ну тут у Лукашэнкі цяжка тут казаць пра нейкую сур'ёзную аўтаномію, калі аўтаномія пэўная ёсць, ну яна абмежаваная. І гэта ж пытанне не такое, но яно не лінейнае. Ну давайте возьмем вось прыклад, я вось тэарэтычна пабудую прыклад. Возьмем мы гісторыю, якой зацікаўлена Варшава, вызвалення Анджэя Пачобута. Зразумела, гэта для Польшчы вельмі важнае палітычнае пытанне. Лукашенко разумее, что тут можа чагосьці ён і бы дасягнуў бы на перамовах з Польшай. Але для сябе, калі ён праводзіць гэтыя перамовы, калі яны ўвогуле ідуць, я не ведаю, можа ідуць, можа не ідуць, можа за кулісамі нешта адбываецца, можа ўвогуле зараз нічога не адбываецца. Калі ён іх праводзіць, ён сябе, канешне ж, ставіць пытанне: а як Москва адрэагуе? Вось сёння глядзіце, якая сітуацыя. Пасля дэмаршу у расійскага амбасадара Антонова, калі не памыляюсь яго прозвішча, Андрэеў, прабачце, Андрэеў, расійскі амбасадар у Варшаве, не з'явіўся ў польскі МІД. Пасля гэтага пакінуў краіну. Цяпер невядома ўвогуле, ці з'явіцца ён у Польшчы ізноў. Хутчэй, мне падаецца, не з'явіцца, але магчыма, я памыляюся. У такіх умовах, вось калі у нас такі знешні палітычны фон, ну для Лукашэнку нешта дамовіцца з палякамі наконт Пачобута у сённяшніх умовах было складана. І гэта не значыць, што яму там, напрыклад, Расія забараніла праводзіць нейкія перамовы. Думаю, ніхто яму нічога не забараніў. Ён просто разумее, калі ён зараз гэта зробіць, а ён жа спрытны, вопытны палітычны гулец, могуць быць складанасці, могуць узнікнуць у Расіі пытанні. Таму хутчэй нічога такога вось менавіта зараз у дадзены знешні палітычны момант не будзе. Што тычыцца вось залежнасці аднаго ад другога, якую падкрэслівае Мацукевіч, гэта мне таксама падаецца слушнай, бо гэта мы назіраем ужо сістэму. Ну пытань у сітуацыі з вагнераўцамі можна было б сказаць: ну добра, Лукашэнку, так бы мовіць, прыплялі, каб знайсці выйсце. І так ці інакш гэтыя вагнераўцы яны апынуліся на тэрыторыі Беларусі, ён якімсьці чынам удзельнічаў. Так што магчыма гэта было сітуатыўна. Ну а зараз што мы назіраем? Яны ж маглі пра гэта не паведамляць. Тут жа вось цікавае. Мы ж не ведаем, колькі разоў яны там уначы созваниваліся і пра што яны казалі. Но яны вырашылі пра гэта паведаміць. І вось што мы назіралі адразу пасля тэракту. Путін не звяртаецца да расійскай грамадскасці. Расіяне чакаюць звароту прэзідэнта пасля гэтага тэракту, а гэта быў сапраўды адзін з найвялікшых тэрактаў ісламісцкіх тэрактаў за апошні час у Еўропе і ў свеце. Ён не звяртаецца, але для Лукашэнкі ён знайшоў час, і яны паведамілі пра тое, што гэтая размова адбылася. Канешне, гэта падкрэслівае значэнне Лукашэнкі. Ён сапраўды для Пуціна важны. Ну Пуцін гэта чалавек ужо ў такім сталым узросце, асабліва сяброў няма, палітычных сяброў ну фактычна няма, саюзнікаў няма. Ну а хто ў яго застаўся, акрамя Лукашэнкі, з якім ён так ці інакш там былі розныя часы, але яны разам ужо чвэрць стагоддзя, амаль чвэрць стагоддзя працуюць. Ну і тое ж самае у Лукашэнкі. Не ведаю, як ён асабіста там ставіцца да Пуціна. Ён, канешне, падкрэслівае, што гэта яго сябра іншае. Ну гэта хутчэй за ўсё словы, але так ці інакш. А куды Лукашэнку-то падацца? У яго яшчэ ёсць палітычныя сябры, у яго засталіся партнёры? Ну не засталіся асабліва. Таму вось яны як бы у адным чоўне засталіся пасля гэтай вайны, пасля пачатку расійскага ўтаргнення ва Ўкраіну і працягваюць свой шлях. Я думаю, што яны ў гэтым сэнсе павязаныя, яны будуць разам. І калі дазволіце яшчэ вось одну такую цікавую рэмарку, мы шмат размаўлялі пра гэтую гісторыю, ці будзе Лукашенко балатавацца ў 25-м годзе, ці застанецца ён, пажадае застацца на пасадзе прэзідэнта і іншае. Я выказваў
такі погляд, і яго я падтрымліваюся да сённяшняга дня, што магчыма Лукашенко у іншых палітычных умовах, калі б не была такая напружаная сітуацыя, калі б не было вайны іншае, магчыма ён і для гэтага і рыхтаваў увесь беларускі народны сход, магчыма ён бы і сышоў на гэтую пасаду і паступова адышоў вось ад гэтага аператыўнага кіраўніцтва. Вось. Але ў сённяшніх умовах мы бачым, наколькі ён патрэбны Пуціну. І ўзнікае гэтае пытанне. Калі б нават Лукашенко пажадаў сысці тэарэтычна, ці Пуцін дазволіў бы яму? Ці патрэбны Пуціну там нейкі іншы чалавек у Беларусі, для якога яшчэ трэба працірацца, з якім трэба яшчэ і распачынаць адносіны, які, магчыма, будзе значна маладзейшы за Пуціна. Я, конечно, маю на увазе не спадарню Качанова, хутчэй такую фігуру, кшталту спадара Галоўчынкі, напрыклад. Гэта ўсё для Пуціна такія пэўныя цяжкасці. Так што я думаю, што калі б Лукашенко нават пажадаў сысці, Пуцін бы яму не дазволіў. І вось пасля гэтых падзеяў у Крокусе, пасля вось гэтых сувязяў паміж Пуцінам і Лукашэнкам, мне стала зразумела, гэта раней сумненняў так і асабліва вялікіх не было, што Пуцін будзе цягнуць Лукашэнку да апошняга. Давайте да іншых тэмаў. Тут, дарэчы, адзін з нашых гледачоў чамусьці вырашыў, што бачыце, ёсць, напрыклад, Латушка адказны за тое, каб выпісаць на Лукашенку ордер у Гаазе. Там, скажем, ёсць людзі, там Халезін той же самы, ён адказны за ўвядзенне санкцый супраць Беларусі, а вас, відаць, лічыць адказным за прызначэнні новыя там чыноўнікаў Лукашэнкам. Вось пытаюцца вашай парады, дакладней вашага меркавання, хто ўсё ж таки стане кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі? Ці будзе Лукашенко, так сказать, абраны на пасаду старшыні усебеларускага народнага сходу, і там ці застанецца пры ўладзе Сукаламі з Міклашевічам, ці будзе абнаўленне вось гэтай веткі ўлады, як і ў Расіі зараз адбылася? Это нелёгкія пытанні, асабліва кадравыя. Я не бяруся назваць асобу чалавека, які зойме гэтую пасаду кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта. Я думаю, што гэта ўсё ж таки будзе чалавек альбо з камітэта дзяржаўнай бяспекі, альбо прынамсі з КДБшным бэкграундам. Гэта, я думаю, сёння абавязкова. І гэты чалавек будзе не ў такім ужо сталым узросце. Я думаю, што гэта будзе нехта так у ўзросце 45 гадоў, 50-55. То есть зараз яшчэ не прыйшла такая неабходнасць на гэтую пасаду ставіць чалавека, які больш разбіраўся у фінансах, у эканоміцы, у такой сітуацыі складанай фінансавай. Все-таки бяспека больш галоўная. Думаю, да, бо у Лукашэнкі гэтае пытанне з адміністрацыі прэзідэнта, гэта яшчэ і чалавек, які фактычна адказвае за кадры ў краіне. А у Лукашэнкі тут зразумелы савецкі вопыт, што пры прызначэннях таксама улічваецца і меркаванне камітэта дзяржаўнай бяспекі. А хто можа быць? Вось тут трэба... Гэта можа быць зусім чалавек, які не медыйны, які малавядомы. Мы ж гэта бачылі вось апошняе прызначэнне нават у адміністрацыю прэзідэнта. Лукашенко прызначыў чалавека, я забыўся пра яго прозвішча, вось гэты намеснік, якога прызначылі. Гэта чалавек, які медыйна асабліва ж не быў засведчаны. Так што тут у гэтым сэнсе тут можа нас чакаць нешта такое зусім новае. Але калі гэта не будзе КДБшнік, гэта будзе свайго кшталту сенсацыя. Іншае пытанне тычылася ВНС, так? ВНС, і там вот про тое, што хто зойме вот эту вось пасаду, ці можа Лукашенко пойдзе на пасаду ў ВНС, а на яго месца там нехта іншы, там ці яшчэ што? Хутчэй за ўсё. Гэта таксама, конечно, я б дзе-несці на адсоткаў 80-85 сказаў бы, што Лукашенко будзе ў бліжэйшы час займаць абедзве пасады, і кіраўніка ВНС,
і прэзідэнта Беларусі. Вось і на наступных выбарах ён таксама хутчэй за ўсё і будзе удзельнічаць, нават я сказаў бы, што больш за 80-85%, што будзе удзельнічаць. Вось што тычыцца астатніх, то тут магчымы змены. То канешне, такая персона як Сукала, ну гэта для Лукашэнкі свайго кшталту талісман, чалавек, які прайшоў з ім праз усю палітычную кар'еру. Але я думаю, что калі нават змены не будзе зараз, яна будзе бліжэйшым часам. Лукашенко зразумеў, что з вось гэтымі кадрамі ва ўзросце асабліва далёка не пойдзеш. У гэтым сэнсе ён працуе больш рацыянальна, чым Путін. Бо Путін ад гэтых людзей ва ўзросце, якія там у яго атачэнні, якія фарміруюць яго палітыку, я маю на ўвазе Бортнікаў і Патрушаў, да і сам Путін, гэта ж усё адна генерацыя савецкіх чекістаў, якія сфармаваліся напрыканцы 70-х, у 80-е гады, то бок яшчэ ў андропаўскія часы. Ну а вось зараз дасягнулі ўжо досыць паважнага, прынамсі ў палітычным сэнсе, узросце. Вось. А Лукашенко паступова будзе, я думаю, змяняць. Магчыма, што і Сукала з Міклашевічам гэтым разам іх кар'ера скончыцца. Давайте да іншых пытанняў. Звярнулі ўвагу на тое, што у выніку атакаў украінскіх беспілотнікаў на расійскія НПЗ там скарачэнне адбылося вытворчасці, а патрэба ў паліве ёсць, яна вялікая, і значна выраслі пастаўкі з беларускіх НПЗ у Расію таго ж самага бензіна. І вы ў сваім тэлеграм-канале, дарэчы, хто яшчэ гэтага не зрабіў, экстрэмісцкі тэлеграм-канал галоўнага нашага экстрэміста беларускага ў Германії спадара Фрыдмана. Подписывайтеся, калі для вас гэта бяспечна. Небяспечна чытайце без подписки. Тое ж самае тычыцца і YouTube канала Еўрарадыё бяспечна. Націскайце на званочак, подписывайтеся, расшэрвайце, каб не пропусціць нашыя наступныя эфіры са спадаром Александром і іншымі выдатнымі нашымі экспертамі. Ну і калі ласка, калі ёсць у вас сур'ёзныя пытанні, якія вы хочаце, каб яны абавязкова былі агучаны і пабачылі іх усе з выводам на экран праз донат, без камісіі, калі ласка, ёсць вось інструкцыя, як это лепей зрабіць. Так вось, чырвоныя лініі, якія раней сабе выстаўлялі украінскія вайскоўцы, маўляў, ёсць рашэнне, нам другі фронт не патрэбны. Зараз калі такія пастаўкі ідуць, а гэта паліва у тым ліку ідзе і для ваеннай тэхнікі расійскай ва ўкраіну, ну і ўвогуле для забеспячэння працы тых самых расійскіх структураў, у тым ліку і ваенных у самой Расіі. Удары чакаць? Тут яшчэ, конечно, пытанне нелёгкае. Ну давайте паглядзім на яго з украінскага боку. З аднаго, сапраўды сфармаваўся такі пэўны статус-кво з Лукашенком. Лукашенко не праяўляе ініцыятывы. З тэрыторыі Беларусі зараз бяспекі, непасрэднай небяспекі для Украіны няма. Ну таму і украінскі бок на тэрыторыі Беларусі асабліва не дзейнічае. А тое, што там паказвае беларускае тэлебачанне, усе гэтыя гісторыі з украінскімі дыверсантамі, якіх яны захапілі, ну гэта хутчэй за ўсё прапаганда, тым больш што гэта ўсё выглядае, скажем так, зусім неўпэўнена. Што тычыцца вось гэтых НПЗ, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, канешне, для украінскага боку было б досыць прывабна, як мне падаецца, арганізаваць нешта супраць гэтых НПЗ на тэрыторыі Беларусі. Я магу себе цалкам уявіць, што такія адпаведныя планы у Кіева таксама існуюць, і гэта хутчэй не пытанне, ці увогуле трэба гэта рабіць ці не, а
хутчэй пытанне, ці трэба гэта рабіць зараз, ці не трэба, ці трэба пачакаць там нейкай эскалацыі і іншае. Але ў Киеве там таксама крокі пралічваюць і ведаюць, ну што будзе зроблена, калі будуць гэтыя удары нанесены, як будзе сябе паводзіць Лукашенко. Хутчэй за ўсё ён будзе яшчэ больш актыўна Расіі дапамагаць і яшчэ больш ствараць праблемаў патэнцыяльна і альбо рэальна для Украіны. Ці мае гэта сэнс у дадзены момант? Ці даюць нешта гэтыя удары, якія могуць быць паспяховыя, можа і не атрымаецца, хто ж яго ведае. Гэта ж заўсёды такое адкрытае пытанне. Я думаю, што ў Украіне якраз такі гэтыя крокі пралічваюць, і тое, што зараз гэтыя НПЗ больш актыўна працуюць на Расію, гэта, канешне, падвышае рызыку. Але ўсё ж таки я не думаю, што вось такая ёсць непасрэдная небяспека вось зараз, што яны вось вырашаць і гэта зробіць. Лукашенко, дарэчы, паводзіць сябе досыць акуратна. Я б нават не выключаў, што яго супярэчлівыя заявы наконт крокуса ўсёй гэтай гісторыі, якія можна інтэрпрэтаваць як удар па расійскай версіі, магчыма, гэта пэўныя сігналы ў дачыненні да Кіева. Ён жа бачыў, як сапраўды нервова адрэагаваў Зеленскі на выказванні Пуціна. Гэта не тое, што там нейкія абвінавачанні альбо абразы на адрас Пуціна не з'яўляюцца ва ўкраіне нормай. Ну, канешне, гэта з'яўляецца, і гэта зразумела, але ўсё ж таки гэтым разам заявы Зеленскага яны былі вельмі абуральныя, вельмі рэзкія, і гэта ўжо такое, ну, прамыя абразы на адрас Пуціна. Можа і таму у тым ліку Лукашенко палічыў сябе, ну не буду я падтрымліваць гэтую украінскую версію, а хто яго ведае? Можа, вось яшчэ я тут скажу, што гэта зрабілі украінцы, і гэта будзе апошняй кропляй. Хто яго ведае, дзе яна та самая апошняя кропля, і пасля гэтага можа быць нешта такое з украінскага боку. Мы ж павінны зразумець, тыя удары, якія Украіна наносіла па расійскім НПЗ, дарэчы, відавочна, ну не відавочна, прынамсі пра гэта сведчаць заходнія публікацыі, што гэта былі удары насуперак інтарэсам Злучаных Штатаў і насуперак парадаў амерыканцаў. І тым не менш, нягледзячы на гэтыя публікацыі, гэтыя удары працягваюцца і, напэўна, будуць працягвацца далей. Дарэчы, што тычыцца Беларусі, ну, відавочна, гэтыя удары па тэрыторыі Беларусі, яны абсалютна Злучаныя Штаты і Еўропа ў гэтым не зацікаўлены, бо гэта перспектыва абвастрэння сітуацыі, пераносу баявых дзеянняў на тэрыторыі Беларусі, уцягвання Беларусі ў вайну і гэтак далей. То бок Захад у гэтым не зацікаўлены. Але з эканамічнага пункту гледжання мы бачым, як пацярпела Расія. Так, гэта моцны удар, але для Расіі гэта не фатальна. А цяпер давайце уявім сябе, што будзе, калі сапраўды у украінцаў атрымаецца пры ударах па тэрыторыі Беларусі, і гэтыя НПЗ, якія ў беларускай эканоміцы адыгрываюць такую цэнтральную ролю, што яны будуць выведзены. Калі, ну, не страчаны, але яны перастануць працаваць. Гэта будзе сапраўды вельмі моцны удар па беларускай эканоміцы. Разумее гэта Лукашенко? Ну, канешне, гэта ён разумее, будзе рабіць усё, каб гэта не адбылося. Калі ўжо закранули тэму магчымых уцягвання Беларусі ў вайну, то я думаю, што вы чулі заяву Валерыя Сахашчыка про тое, што нібыта вот конкретно там планы ёсць нападу, хутчэй за ўсё, на Літву сумеснай групоўкі расійска-беларускай, можа быць нават з прымяненнем ядзернай зброі. Так вось, ваше стаўленне, ваша ацэнка гэтай верагоднасці, гэтых словаў і папярэджанняў з боку Сахашчыка, і як можа быць заходнія эксперты, заходнія медыа адрэагавалі, заўважылі яны там увогуле гэтую заяву Сахашчыка ці не?
Ну давайте я з апошняй часткі пачну. Вось перад нашим эфірам я вось адмыслова паглядзеў. Ну на захадзе, у заходніх, сур'ёзных заходніх медыа такіх паведамленняў не з'яўлялася. То бок заўважных это, наколькі я разумею, асабліва не было. Гэта першы момант. Другі, што тычыцца розных планаў, якія могуць быць. Ну я думаю, што ў беларускім генштабе безумоўна такія планы ёсць. У іх ёсць планы, у іх ёсць сцэнарый, гэта іх праца. Ну гэтым займаюцца военные звычайна, што ёсць такія планавыя гульні, як яны так называюцца, якія праводзяць. То бок тое, што такі нейкі план можа быць сумесна беларуска-расійскі альбо расійскі, нават магчыма з нейкай опцыі ужывання ядернай зброі. Ну гэта для Лукашэнкі павінна быць абсалютна непрыемная опцыя, бо ўсё ж таки сталіца Літвы-то знаходзіцца не так далёка ад мяжы з Беларусью, таксама, дарэчы, і тут і Калінінградская вобласць под бокам. Так што з пункту гледжання ядернай зброі, ну Расія ядерная дзяржава, то бок значыцца ужыванне ядернай зброі павінна быць прапісана. Яно іх прапісана, у якіх сітуацыях яны яго могуць ужываць. Але ўсё ж таки, каб яны менавіта атакавалі Вільнюс ядернай зброі, ну мне гэта падаецца таким трошки неверагоднай, канешне гісторыі, але гэта ўсё добра ўпісваецца у кантэкст нашай сённяшняй рэчаіснасці. Тут же можна не атакаваць, тут можна зрабіць адпаведныя пагрозы. Тут, канешне, было б цікава даведацца, адкуль гэтая ўся інфармацыя. Наколькі я разумею, спадар Сахашчык так ужо свае крыніцы асабліва не агучыў, і было б цікава даведацца. Магчыма, гэта, канешне, і такая частка ФСБшнай гульні. Ну вось я, дарэчы, у яго пытаўся пра абодва гэтыя моманты. Па-першае, адкуль інфармацыя, і ён кажа, што ну прыйшла інфармацыя плюс розныя выведачныя звесткі плюс ацэнка аналізу. Гэта і адрамантаваныя масты там паблізу ад літоўскай мяжы, у якіх няма патрэбы, ёсць там 1 ці 2 масты, якімі увогуле фактычна не карыстаюцца, но іх адрамантавалі, прычым каб яны вытрымлівалі добрую вагу. І тое, што зараз вось на гэтым ашмянскім узле, як піша тэлеграм-канал Савецкая Беларусь, праводзілі гэтыя вучэнні, было баявое злажванне, і Сахашчык кажа, што у прынцыпе звычайна на адмысловых палігонах усё гэта робіцца, а не так, як это зараз рабілася у полі, ставячы пад пагрозу і людзей, сельскую гаспадарку і ўсё астатняе. Ну вось такое. Ну а тое, што гэта можа быць і ПСО, і яго скарысталі, ён таксама прызнае такую магчымасць і верагоднасць, і как бы кажа, ну памылюся, то і дзякуй Богу. І, канешне, гэта можа быць, гэта могуць быць складаныя гульні з мэтай паўплываць на ўнутрапалітычнае становішча і ў Літве, і ў іншых краінах Балтыі. Але калі б мы, напрыклад, размаўлялі, я не ведаю, там 10 гадоў таму альбо 15 гадоў таму, ну, мы гэта вас успрымалі бы інакш. А сёння мы павінны сур'ёзна ставіцца да такіх сцэнарыяў. Гэта было досыць інфантыльна гэта ўсё адкідваць і казаць, ну гэтага ў прынцыпе не можа быць, таму мы нават не будзем разважаць на гэтую тэму. Не, разважаць на гэтую тэму неабходна, ну і спадзявацца на тое, што нічога такого не адбудзецца. Час, калі там нехта яшчэ давяраў нейкім словам, ён скончыўся. Путін разам з Лукашенко можа, я не ведаю, 100, 150, 200 разоў, да, ну кожны дзень яны могуць паўтараць, што планаў нейкага нападу на Літву альбо іншыя краіны НАТО няма, што гэта ўсё лухта, як кажа Путін. Але ізноў жа мы бачылі і 13-й год, мы бачылі 14-й год, яшчэ раней была гісторыя ў Грузіі 2008 год. Зараз вайна ва Ўкраіне, ну досыць дастаткова прыкладаў
прыкладаў, што нават самыя жахлівыя сцэнарыі, якія не хочаш уявіць, якія хочаш там пакінуць па-за увагай, што іх трэба ўспрымаць сур'ёзна. Так што і нават і гэтую гісторыю трэба ўспрымаць сур'ёзна. Я думаю, што дыскусія, што яна вядзецца ўвогуле дыскусія на гэтую тэму, гэта абмяркоўваецца, гэта добра. Гэта непрыемна, але такая рэчаіснасць, таму трэба размаўляць і пра тое, што непрыемна. Ну да, дарэчы, вось я ў яго спытаўся, ну і па яго словах ён эту інфармацыю перадаў і ў розныя міністэрствы абароны суседніх краінаў. Ну як это і павінна рабіцца, калі прыходзіць такая інфармацыя. І я кажу, што ну вот калі такая інфармацыя і падазрэнні былі ў 22-м годзе, то загадзя перад нападам заходнія дыпламатычнае прадстаўніцтва раілі сваім людзям і сваіх супрацоўнікаў вывозілі ў іншыя краіны. Ну тут калі пагроза сапраўды рэальная, некая рэакцыя ёсць дыпламатаў іншых краінаў і гэтак далей. Па яго словах, нібыта не публічна, не дыпламаты, але чальцы іх сямей з Літвы паціху пачалі выязджаць. Зараз тут мне пишуць про тое, что а вот паглядзі, амбасадар России з Польшчы таксама з'ехаў. Можа это таксама сігнал, что рыхтуецца конкретно нейкі напад уже на Польшчу. Вот у гэтым накірунку ёсць нейкія сведчанні, там пишуць про что-нибудь СМИ, сапраўды можна заўважана нейкая такая вось, ну я не ведаю, там ад'езды, перасоўванне. Ну, у публічнай прасторы я нічога такога не бачыў. Калі мы паглядзім на вось гэты выпадак з расійскім амбасадарам у Варшаве Андрэевым, ну там гісторыя звязана ўсё ж таки з тым, што он як мне падаецца, пераважна, што ён не з'явіўся у польскі МІД. А пасля таго, як яго выклікалі на афіцыйную сустрэчу, каб даць тлумачэнні наконт расійскай ракеты, ён не з'яўляецца, ну, магчыма, у Варшаве разважалі ўжо пра тое, каб зрабіць яго персонай нон-грата і выслаць з краіны. Магчыма, ён проста з'ехаў для таго, каб не быць выгнаным з Польшчы. Ну, там яны казаў расійскі бок, што ён там з'ехаў на некалькі дзён, ну, паглядзім, вернецца ён альбо не. Так што сачыць трэба уважліва, канешне, калі будуць гэтыя сігналы афіцыйныя, папярэджанні, што нехта з'язджае альбо прапановы з'ехаць, ну тады трэба гэта будзе ўспрымаць асабліва сур'ёзна. Ну як мы бачым, сёння у нас публічная камунікацыя, яна ж актыўна прысутнічае. Гэта ж назіралася нават у сувязі з гэтымі тэрактамі, з гэтым тэрактам у Расійскай Федэрацыі. Было ж папярэджанне тых жа Злучаных Штатаў, Великабрытаніі для сваіх грамадзянаў, што ім трэба тэрмінова пакінуць Расійскую Федэрацыю, бо ёсць пагроза тэракту. Ну, што мы бачым, да тэракту справа ў выніку і дайшла. Давайте трошку на такую тэму войны, але у звязку з Украінай і з розных бакоў. Па-першае, з боку России прыйшла навіна, што аб'яўлены фактычна праваслаўны джихад. Ну, товарищ Гундзяев пераглядзеў, відаць, дзюны, але тым не менш. Вот вы, як чалавек, які, ну, в прынцыпе, ведае, што такое джихад, як вы лічыце, сур'ёзна можна ставіцца да вось гэтых заяваў маскоўскіх папоў? Ну, зноў жа, гэта такая прапагандысцкая афарбоўка. Яны ўдзельнічаюць у кампаніі, менавіта ў той кампаніі, якую развязалі зараз расійскія ўлады. Расійскія ўлады зацікаўлены ў тым, каб не ставіліся, ну, непрыемныя пытанні. Непрыемныя пытанні пра дзейнасць ісламскіх тэрарыстаў, джихадыстаў на тэрыторыі Расіі, непрыемныя пытанні пра радыкальныя ісламісцкія настроі, якія ў Расіі прысутнічаюць, і тая жа Чачня, і тыя ж Дагестан з яўрэйскімі пагромамі ў мінулым годзе, са спробай яўрэйскіх пагромаў у мінулым годзе, тое, што мы назіралі. Ну і ўзнікаюць, канешне, пытанні пра працу расійскіх праваахоўных органаў, пра КДБ, пра ФСБ, прабачце, іншыя спецслужбы. Гэта ўсё вельмі непрыемныя пытанні. Каб гэтых пытанняў не ўзнікала у грамадскасці, вось ідуць такія
эффектныя прапагандысцкія акцыі. Ну і руская праваслаўная царква, яна абслугоўвае пуцінскі рэжым. У гэтым сэнсе патрыярх Кірыл робіць тое, што ён рабіў усё сваё жыццё яшчэ ў савецкія часы, калі ён абслугоўваў савецкі рэжым, сёння абслугоўвае пуцінскі рэжым. Так што робіцца гэта ўсё, каб перацягнуць увагу на сябе і вось тую нянавісць, якая ў расійскім грамадстве безумоўна прысутнічае, чаму павінна ў Расіі быць інакш, чым у іншых грамадствах, у той жа Францыі, у Злучаных Штатах, Великабрытаніі. Пасля вялікіх тэрактаў заўсёды назіраўся ўсплеск ксенафобіі і асабліва ўсплеск ненавісці к мусульманам. То бок гэта вядомая тэндэнцыя. Вось зараз расійская дзяржаўная прапагандысты ёсць вайсковыя прапагандысты, а ёсць рэлігійныя прапагандысты. Менавіта так. А з іншага боку, вось вы сказалі, ну нема апроч Лукашэнкі у Пуціна сяброў. Ну не праўда ж? А даўні сябар Шродар, які сам вось толькі што нагадаў пра сваё сяброўства з Пуціным і сказаў пра тое, што вось можа быць зараз вось гэтае маё добрыя адносіны з Пуціным, мэта, можна сказаць, сяброўства дапаможа знайсці паразуменне і прывядзе там да нейкай вот пачатку перамоваў наконт міра ва ўкраіне. Тут же ж і Шольц з'явіўся з таўрусамі наперавес, который сказаў, вот эти вот таўрусы, я их почему дать не могу? Потому что надо как-то все-таки обойсти гэты момант магчымага супрацьстаяння НАТО и Москвы. Надо вот все ж таки мир и гэтак далей. Что отбывается, патлумачьте мне? Ну, что тычыцца Шродара, я, конечно, тут бы з сяброўствам не перабольшваў, бо ў палітыцы з сяброўствам тут цяжка. Таксама як я бы не лічыў Лукашенко і Пуціна там нейкімі сябрамі, але тое, што у Шродара ёсць інтарэсы ў Расіі, тое, што над Расіяй залежна, што ён шмат гадоў працуе у сувязі з Расіяй, гэта гісторыя вядомая. І так ці інакш на захадзе ўжо трэці год, так ці інакш узнікае пытанне, ну а калі што, хто б мог з гэтым Пуціным там пагаварыць? Вось, хто мог быць, так бы мовіць, пасярэднікам, каб увогуле нейкія перамовы пачаліся, калі нейкі пасярэднік патрэбны. Ну і тут узнікаюць звычайна 3 кандыдатуры называюцца. Гэта былы французскі прэзідэнт Сарказі, але Сарказі ніколі не адрозніваўся ўсё ж такі у параўнанні са Шродарам такіх добрых адносінаў з Пуціным у яго не было, як у Шродара. Ёсць былы канцлер Федэратыўнай Рэспублікі Ангела Меркель, чалавек, безумоўна, вопытны, які добра ведае Пуціна, але без такіх амбіцый, яна гэтага не жадае, яна ўжо шмат разоў паўтарала, што яна з палітыкай скончыла і яна не збіраецца больш нейкім чынам у палітыцы ўдзельнічаць. Ну і застаецца Шродар, які раз по раз узнікае ў публічнай прасторы. Дарэчы, узнікае, як правіла, вось маё ўласнае назіранне, у той момант, калі расійскаму боку трэба нешта паведаміць, і тут выходзіць такі Шродар, з аднаго боку маскоўскі інсайдер, з другога боку заходні палітык, які гэта як свой пункт гледжання працоўвае, але шмат у чым гэта ў той или иной ступені маскоўскія наратывы. Гэтым разам гаворка ідзе пра тое, што і ядерную зброю Расія выкарыстоўваць не збіраецца, гэта з аднаго боку, і што Расія не збіраецца нападаць на краіны НАТО. Цікава, вось учора толькі Пуцін гэта ізноў заявіў, і сёння з'яўляецца інтэрв'ю Шродара, дзе тое ж самае. І нават рыторыка ну шмат у чым падобная. Там Пуцін кажа, што планы нападу на НАТО гэта лухта, і Шродар выкарыстоўвае тэрмін, ну які прыкладна ідзе ў тым жа накірунку, назовем гэта так. Вось, што тычыцца ўсё ж таки Шольца, я б адрозніваў паміж Шольцам і Шродарам. Так, яны калегі па партыі, так, Шродар шмат чаго зрабіў для палітычнай кар'еры Шольца, але ўсё ж таки прывязваць Шольца, мне падаецца, не трэба да Шродара. Так, ён не жадае па-ранейшаму пастаўляць таўрусы, і тут нічога, напэўна, у бліжэйшым часам не зменіцца. Дарэчы,
тэма таурусаў яна прыходзіць хвалямі. Вось зараз гэтая тэма адайшла. Вось яшчэ там мінулы тыдзень, пазамінулы тыдзень там была гэтая гаворка про таурусы і іншае. Зараз тэмы таурусаў фактычна на гэтым тыдні не было. Паглядзім, што будзе далей. Што падкрэслівае Шольц? Так, безумоўна, будзе военная дапамога, яе будзе Германія будзе працягваць з военной дапамогі. Гэтае пытанне увогуле не стаіць. Там про нейкае замірэнне з Москвой альбо здраду Украіне. Ну няма такого ў афіцыйнай прасторы, нічога такого і блізка ад Шольца не было і гэтага няма. Ну а што тычыцца таурусаў, ну вось у яго ёсць такое меркаванне, што калі паставіць у краіне таурусы, то будзе абвастрэнне. Але ізноў жа я лічу, што гэтае пытанне з таурусамі яно для Шольца гэта пытанне перш за ўсё не пытанне бяспекі, гэта пытанне палітыкі, а менавіта унутранай палітыкі. Справа ў тым, што пастаўкі таурусаў непапулярныя ў Германії, большасць насельніцтва выказваецца супраць. У гэтым годзе Германію чакае шэраг важных выбараў, асабліва на ўсходзе яны адбудуцца, дзе пазіцыі сацыял-дэмакратаў слабыя зараз. І вось там вельмі добрыя пазіцыі ў правых папулістаў і ў левых папулістаў таксама. І калі зараз яшчэ будзе гэта зроблена і будуць пастаўлены таурусы, што сярод усходніх немцаў асабліва непапулярна, гэта яшчэ дадаткова пагоршыць пазіцыі сацыял-дэмакратаў перад выбарамі у гэтых і без таго для пункта гледжання сацыял-дэмакратаў складаных рэгіёнаў. Так што пытанне тут хутчэй за ўсё унутрыпалітычнае, а не знешнепалітычнае. Так, ну 50 хвілінаў мы амаль з вами дагаварылі. Тэмаў яшчэ хапае ў прынцыпе. Давайте, можа быть, две такія закранем. Одна агульная. Ці апошнім часам вось праходзіў і форум Каліноўскага ў Вільні, і канферэнцыя беларусак свету у Празе, прадстаўнікі дэмакратычных сілаў на чале з Ціхановскай і ў Страсбургу былі там, і ў іншых структурах. Але вы асабіста за вот гэтай масавай ўсяго таго, што адбывалася у асяродку дэмакратычных сілаў, на што-небудзь канкрэтна звярнулі ўвагу ці не? Я бачу ў гэтым палітычную актыўнасць. Яны павінны паказваць палітычную актыўнасць. Яны павінны працаваць з дыяспорай. Ну але што-небудзь са зробленага, з праведзенага, там вот нейкае мерапрыемства, падзеі, удзелу, выказвання у вас было такое: вау, малацы? Такога нечага эпахальнага, назовем так сабе, што я для сабе азначыў і сказаў бы, вось я пачуў там нешта новае, альбо я пабачыў нейкі новы тренд. Ну такога па шчырасці не было. Я бачу працу, штодзённую працу, якая ідзе, якая безумоўна мае сэнс, што там трэба гуртаваць вакол сябе, трэба прасоўваць там нейкія наратывы, трэба нешта прапаноўваць. Гэта і робяць дэмакратычныя сілы. Але ізноў жа я магу гэта яшчэ раз толькі падкрэсліць, іх магчымасці вельмі абмежаваны. Ну і на завяршэнне, я думаю, што вы таксама паглядзелі інтэрв'ю, відаць, Олега Латышонка. І, ну, скажем так, было там даволі, ну не то што шмат, но шэраг таких заяваў, высноваў, меркаванняў, ну досыць таких, ну скажем так, шакавальных нават 10. Там і наконт ВКЛ спадчыны, і наконт ролі паўстання Кастуся Каліноўскага, як і паўстанняў іншых, там як рэвалюцыі 20-го года, так і, скажем, першага паўстання Салідарнасці ў Польшчы. Ці згодныя вы з Латышонкам, і ўвогуле ці гатовы былі б з ім паспрачацца, і на якую тэму найперш? Там, конечно, были розныя моманты. Далёка з не ўсімі тэзамі Латышонка я згодны, но гэта абсолютно нормально сярод гісторыкаў. Гэта такая звычайная праца. Там і наконт ацэнкі Каліноўскага тут можна паспрачацца, і наконт 17-го года ў Расіі, тое, што як ён на гэта глядзіць, ну і яго разважанні наконт актуальнай сітуацыі, вось, і падзеі
падзеяў ва ўкраіне. Там ёсць пра што паспрачацца, і гэта было б, мне падаецца, гэта былі б спрэчкі на такім цікавым, добрым інтэлектуальным узроўні. Просто я сачыў за тым, як гэта інтэрв'ю Лукашенка было ўсё ж таки ўспрынята. Яно было ўспрынята не як разважанні інтэлектуала, не як разважанні гісторыка. Гэта было ўспрынята ў пэўным сэнсе як разважанне там нейкага актывіста. Іншай нічога супраць актывістаў, наадварот, я да актывістаў, да людзей з пэўнымі палітычнымі поглядамі, сур'ёзнымі палітычнымі поглядамі я стаўлюся з вялікай сімпатыяй. Але ўсё ж таки гэта было інтэрв'ю у іншым накірунку. Ну і акрамя таго, што Лукашенко сапраўды зрабіў выдатна, і тут у яго можна павучыць, іншыя гісторыкі, палітолагі, сацыёлагі могуць толькі павучыцца. То бок ён зрабіў цэлы шэраг правакантных заяваў, свайго кшталту правакацый, звярнуў на сябе ўвагу. Ну і што мы бачым, гэта інтэрв'ю абмяркоўваюць. Звычайна інтэрв'ю гісторыкаў яны такога рэзананса не маюць. Ну і гэта само па сябе гэта добра, што калі высоўваецца правакацыйная тэза альбо шэраг правакацыйных тэзісаў, і пачынаецца дыскусія. Так што само па сябе гэта ён зрабіў безумоўна па-майстэрску, і тым гісторыкам, які жадаюць прыцягнуць да сябе увагу, гэта было свайго кшталту, карысны вопыт. Добра, тады адкажыце, калі ласка, вот на самае такое, я не ведаю, лёсавызначальнае для беларускай нацыі заяву наконт паўстання Кастуся Каліноўскага і яго самога, што само паўстанне гэта было трагедыя для беларускай народа, для будучага, а сам Кастусь Каліноўскі, ну как бы ён быў, можа быць, дзесьці нават антыбеларускі такі дзеяч. Ну ж, калі мы ацэньваем паўстанне за волю і за свабоду, я у прынцыпе змагання за свабоду і за волю ацэньваю пазітыўна, у незалежнасці ад выніку. Бо інакш, калі не паўставаць за свабоду і за волю, дык улада заўсёды будзе належаць тыранам. Што тычыцца наступстваў, гэта ўжо такі рэтраспектыўны погляд. Ну мы можам гэта перанесці на падзеі 20-го году і сказаць, ну вось прызналі бы беларусы ў 20-м годзе Лукашенку, не выходзілі б на вуліцы, не было такога упартага супрацьстаяння. Ну можа і быў бы Лукашенко такі больш лагодны, лайтовы быў бы Лукашенко, як у 15-м альбо там у 16-м годзе і гэтак далей. Ну гэта рэтраспектыўныя разважанні, якія вялікага сэнсу не маюць. Што тычыцца Каліноўскага, Каліноўскі быў безумоўна асобай свайго часу. Ну несур'ёзна разглядаць Каліноўскага, асобу з 19 стагоддзя у сістэме каардынат 21 стагоддзя. Ён быў чалавекам свайго часу, сваімі уяўленнямі. І ў яго была беларуская ідэнтычнасць, але гэта не тая ідэнтычнасць, якая вядомая нам там з 21 стагоддзя. У яго была такая пэўная беларуская, адна з формаў беларускай ідэнтычнасці 19 стагоддзя. Таму я лічу, што Каліноўскі і само гэтае паўстанне, гэта гераічная падзея для гісторыі Беларусі. Вось такі адказ на правакацыйныя заявы Латышонка ад рэаліста і пазітывіста Александра Фрыдмана. Пазітывіста хутчэй не, ну рэаліста хай так. Дзякуй вялікі. Александр Фрыдман, Зміцер Лукашук. Глядзіце, подписывайтеся. Калі для вас гэта бяспечна, тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана, YouTube-канал Еўрарадыё. Расшарвайце, пакідайце свае каментары. Ну, самі ведаеце, што рабіць. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.